Дзень горада Гродна штогод адзначаюць у трэцюю суботу верасня. Чаму менавіта ў гэты дзень адбываюцца святкаванні? Якія ёсць альтэрнатыўныя варыянты і хто заклаў такую традыцыю? Адказы на гэтае пытанне вы даведаецеся ў нашым відэа. У шматлікіх савецкіх краінах дні горада адзначалі ў верасні. Такую традыцыю заклала Масква, дзе 7 верасня 1947 года святкавалі 800годдзе горада. Але яшчэ за 20 гадоў да гэтага, у міжваенны перыяд, дзень горада Гродна святкавалі 3 лістапада, у дзень святога Губерта. Бо менавіта алень святого Губерта выяўлены на гербе нашага горада. Дарэчы, калі вы хочаце больш даведацца пра святога Губерта і ці сапраўды яго алень выяўлены на гербе Гродна, напішыце пра гэта ў каментарах, і мы падрыхтуем пра гэта асобнае відэа. У 1978 годзе з размахам адсвяткавалі 850годдзе Гродна. З гэтай нагоды ў Калужскім парку усталявалі стэлу, прымеркаваную да гэтай даты. У другой палове 1980-х гадоў гродзенскім уладам прапаноўвалі святкаваць дзень горада ў лістападзе. Але чыноўнікі не падтрымалі такую ідэю, бо палічылі, што верасень найбольш зручны час. Маўляў, летнія канікулы і адпачынкі скончыліся і яшчэ даволі цёпла для вулічнага гуляння. Былі гады, калі святкаванне дня горада пераносілі на іншую дату. Так, напрыклад, у 1988 годзе дзень горада не святкавалі. Яго замянілі на дзень народнага майстра і адсвяткавалі 28 жніўня. Тое ж свята адзначылі і ў наступным 1989 годзе, а ў 1990 ніякага свята не было ўвогуле. У 2015 годзе гродзенскія чыноўнікі прынялі рашэнне, паводле якога святкаваць дзень горада трэба ў трэцюю суботу верасня. Але ў 2022 годзе дэпутатам прыйшлося ўнесці змены ў свае рашэнні, бо ў іншым выпадку дзень горада выпаў бы на 17 верасня, дату, у якую адзначаюць так званы дзень народнага адзінства, які прыдумалі ў 2021 годзе. Не толькі 3 лістапада можна святкаваць дзень горада Гродна. Напрыклад, гэта можа быць 4 сакавіка, у дзень святога Казіміра. Ён з'яўляецца патронам Гродна. Тым больш у гэты дзень штогод адбываецца святочны кірмаш, дзе прадаюць вырабы беларускіх майстроў і рамеснікаў. Яшчэ адзін варыянт святкавання дня горада 21 сакавіка. Менавіта ў гэты дзень у 1496 годзе падчас сойма ў Бечтах князь Александр надаў Гродна магдыбургскае права. З 2012 года у дзень святога Губерта гродзенскія гісторыкі ўручаюць прэмію імя Юзефа Яткоўскага. Гэтую ўзнагароду атрымоўваюць тыя, хто працуе над вывучэннем і папулярызацыяй гісторыі Гродна. Прэмію ў розныя гады атрымоўвалі гісторыкі і краязнаўцы Тацяна Касатая, Алесь Госцеў, Віктар Саяпін, Тацяна Еўдакімова, Фёдор Ігнатовіч, Андрэй Вашкевіч, Мечыслаў Супрон і Руслан Кулевіч. Калі вам спадабалася відэа, пастаўце лайк, падпішыцеся на канал Гродна 1127, а ў каментарах можаце прапанаваць ідэі для новых відэа.